Вітанейка, сябры! Добры дзень усім! Сягоння чацвер, хлебна-сырны дзень. Сягоння у Людмілачкі у хлебнай краме я набыла чыста аржаны хлеб, яго вельмі люблю, аўсяныя булачкі і хлеб-лянок вось такой выпечанай хрумсткай скарыначкай. Сыроў сягоння не было, таму што у сыраробаў адсялілася кароўка. Хочацца пажадаць і гаспадарам, і кароўцы, і малышу. Заўтра павінны быць сыраробы. Даведаюся ў іх, хто ў іх нарадзіўся, каго кароўка прывяла, бычка ці цялушку. І заўтра, пятніца, будзе сырны хлеб. Пайду спецыяльна за ім і яшчэ пайду за домашнімі сырамі. Ну і, канешне ж, не абышлося без верша, які мне палажыла ў пакет з хлебам Людмілачка. Верш Рыгора Барадуліна. І зноў вясна гасцюе на Вушаччыне. Цяпер блакіту маладзець з рукі, няўпэўнена, успамінліва, скалмачана ступаюць на праталіны ракі. Загаварылі крыгі хрыплай моваю, разліўся ручаёў сцюдзёны спеў, пакуль што футру цёплую, зімовую таропкі заяц скінуць не паспеў. Запахла багунамі, дыжывіцаю, хмель забрадзіў у баравых імхах. Вось-вось гарачых коней бліскавіцаю пярун пагоніць на гручасты шлях. На ганку новай хаты шпак высвіствае, крутым узгоркам прыпякло гарбы. Як кураняткі, кволыя, пушыстыя, прадзюбнуліся коцікі вярбы. Вось такі цудоўны верш я для вас зачытала, як і ўся паэзія цудоўная і непаўторная Рыгора Барадуліна. Вялікі дзякуй, хто паглядзеў на хлеб, хто паслухаў вершаваныя радкі. Прыходзьце заўтра у пятніцу у хлебную крамачку. Там заўтра будуць розныя віды хлеба. І сыры яшчэ павінны быць. Усім жадаю хорошага, утульнага і мірнага чацвярга.